Аўтар ідэі Ян Гулевіч з Будакашалёва. Аснова сістэмы – кампактны жэтон-лапка з трывалага палімернага пластыка з QR-кодам. Каб знайсці гаспадара, трэба толькі мець пры сабе тэлефон, адсканаваць QR-код і даведацца кантакты ўладальніка. Пры гэтым і гаспадар будзе прасігналізаваны аб координатах гадаванца. Был запрос от моих коллег, партнеров, что есть питомцы, которые способны потеряться и определить локацию местонахождения их в точном адресе, то есть проблематично. Есть, конечно, на рынке сейчас множество всевозможных решений, таких как GPS-трекеры, адресники и так далее. Но я скажу сразу, что есть у нас конкурентное преимущество. Таксама Ян Гулевіч плануе супрацоўніцтва з валанцёрскімі арганізацыямі, а ў далейшым стварыць адзіную платформу для ўладальнікаў хатніх гадаванцаў. Малады распрацоўшчык яшчэ ў 2022 годзе стаў пераможцам рэспубліканскага маладзёжнага праекта «100 ідэй для Беларусі», а ў 2023 годзе яго IT-праект прызналі лепшым міжнародным на 100 ідэй для СНД. Апрача гэтага, хлопец распрацаваў яшчэ адну інавацыйную ідэю – лічбавы праект для БРСМ, незвычайныя смарт-білеты, якія замянілі традыцыйныя. Дарэчы, такі праект быў рэалізаваны ў маі 2025 года.